Дзень добры, шановнае панства, вёска Михайлоўшчына. А знаходзіцца гэтая вёска Михайлоўшчына у Ашмянскім раёне Гродзенскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, сёння рэспубліка Беларусь. Пра гэтую вёску шмат розных ёсць легендаў, паданняў. Ну, мне вось што падабаецца, такая легенда. Што тут вось на гэтых урадлівых землях сярод бярозавых дубовых гаёў была, значит, вёсачка невялічкая. Ну і там атрымалася так жылі адны дзяўчаты ў гэтай вёсачцы. Ну і толькі ў адной хаце жыў хлапец. Михайла звалі яго. Ну і хлапец, кажуць, быў прыгожы такі, ну, дзе ж вы бачылі, адзін хлопец на ўсю вёску. Ну і кабеты дзяўчаткі заглядвацца пачалі на гэтага хлапца. Ну і так пачало неяк атрымлівацца невядома як. Ну, з ласкі Божай, відаць, пачалі ў хатах дзеткі нараджацца у дзяўчат гэтых. Ну і ўсё, хлапчукі. І кожнаму з іх маці давала імя Михайла. Ну, вось і ўся вёска пазней былі адны Михайлы, таму і назвалі гэта паселішча Михайлоўшчына. Ну ды што, заглянем да іх у госці. Наперад! Ну, землі тут урадлівыя, паважанае панства, значыцца, народ тут на гэтых землях жыта сеяў, жаў, дажынкі спраўляў, у гаях тут бярозавых сок збіраў, квасоўку, значыцца, варыў, у дубовых гаях жалуды збіраў, ды парасят карміў. Ну і жылі не бяды, я вам скажу. Ну, а дзе хорошы куточак, там з'яўляецца паночак, з'явіўся тут паночак, і гэта стаў маёнтак. І маёнтак пачаў называцца так, як і вёсачка, маёнтак Михайлоўшчына. І гэты маёнтак Михайлоўшчына належаў да гальшанскага ключа. І гэта была уласнасць сапегаў. І ўпершыню ў летапісах гэты маёнтак Михайлоўшчына узгадваецца ў 1650 годзе. Ну і вось у сувязі з якімі падзеямі. А справа вось у чым, паважанае панства. Уладар гальшан там аж сапега залез у пазыкі. О, ну, з кім не бывае. Недарма ж людзі кажуць, што ад турмы і ад сумы не заракайся. О, не дай Бог, ну, канешне. Такія справы, хлопцы, ну, пазыкі аддаваць там аж уж трэба, а грошай няма. О, грошай няма, што рабіць? Што рабіць? Ну, і он прыдумаў, што рабіць. З усяго гэта гальшанскага ключа з сваіх зямель выдзеліў вось гэты маёнтачак Михайлоўшчына і за пазыкі яго аддаў Мікалаю і Шору ў 1650 годзе. Ну, Мікола і Шора, канешне, абрадаваўся гэтаму маёнтку. Ну, дзе ж вы бачылі? Грошы, канешне, справа добрая, але нерухомасць таксама нядрэнна. О,
Таму што там аж сапега мог сказаць, што Коля, выбачай, грошай немае, так получилася. Ты ўжо не крыўдуй на мяне. А так вот Міхалоўшчына даў маёнтак гэты. Таму Мікола Ішора адразу паперы паафармляўся, значыць, каб усё по закону было, ўсё тут запісаў. Сюды ў Міхайлоўшчыну разам з жонкаю пераехаў і стаў тут жыць, пажываць, разам з жонкай старасці дажыдаючыся. Ну і калі Мікола Ішора з жонкаю састарыліся, то яны вырашылі зрабіць справу богаўгодную, і гэты вось маёнтак Міхайлоўшчына навекі вечныя падаравалі гальшанскім монахам-францысканцам, каб тыя пазней маліліся Богу за іх душы грэшныя. Гістарычная даведка. Францысканцы. Жабрацкі каталіцкі манаскі ордэн, заснаваны Францыскам Асіскім, з мэтай захавання Евангеля як наследавання Іісуса Хрыста, пра паслушэнства, беднасць, цнатлівасць і казанне Слова Божага. Узнікненне і хуткае распаўсюджанне ордэна абумоўлена становішчам і багаццем каталіцкай царквы. У 1208 годзе Франціск Азіскі разам з групай аднадумцаў пачаў прапаведаваць у горадзе Асізі і наваколлі неабходнасць духоўнага аднаўлення і вяртання да жыцця апостальскіх часоў. Францысканскі статут адмаўляў і асабістую, і калектыўную уласнасць, што рабіла ордэн мабільным і надавала яму характар жабрацкага і вандроўнага. З 1565 года ордэн атрымаў дазвол прымаць удар і карыстацца рухомай маёмасцю, валодаць касцёламі і кляштарамі, якія з'яўляліся агульнай уласнасцю. У Вялікім княстве літоўскім францысканцы пачалі місіянерскую дзейнасць пры вялікім князе Гедаміне. Монахі-францысканцы, яны, хаця ордэн быў і жабрацкі, але ад падарунка не адмовіліся. Ну, дзе ж вы бачылі? Ну, яны кіраваліся такімі словамі. Маўляў, даюць бяры, б'юць, уцякай. Ну і, значыцца, монахі ўзялі Міхайлоўшчыну сабе, ну і ўжо прыйшлі сюды, думалі тут касцёльчык будаваць, кляштарык. Але аб тым, што Мікола Ішора монахам падараваў Міхайлоўшчыну, даведаўся ягоны пасынак ад першай жонкі, Кастусь Валкоўскі. Ну і гэты Кастусь Валкоўскі прыбег сюды ў Міхайлоўшчыну, значыцца, і не баючыся Бога, монахаў адсюль павыганяў. Сказаў, ідзіце да сябе ў Гальшаны, там у вас ёсць касцёл, кляштар, там жывіце, Богу маліцеся. А то прыйшлі сюды. А тое, што мой адчым аддаў вам Міхайлоўшчыну, дык ведаеце, ён уже на старасць перад смерцю крышачку звар'яцеў, з галавой яго дрэнна стала, дык ён вам аддаў. А вы такія вось узялі ды скарысталіся хворым на галаву чалавекам. Ну, але я вам скажу, монахі-францысканцы не хацелі губляць свой падаруначак гэту маёнтак Міхайлоўшчына і падалі ў суд на Кастуся Валкоўскага. Кастусь Валкоўскі, пабачыўшы справа дрэнь, значыцца, і хуценька гэты маёнтак перапісаў на сваю жонку з роду Гадэбскіх. Ну, а тая ўзяла і хуценька таксама прадала Міхайлоўшчыну свайму роднаму брату Валер'яну Гадэбскаму, пакуль той ні аб чым не здагадаўся. А калі Валер'ян убачыў, што справа тут нечыстая з Міхайлоўшчынай, то хуценька за пазыкі ўзяў і аддаў гэты маёнтак маршалку Ліцкаму, гэтаму Францішку Масевічу. Вось. Ну, монахі-францысканцы толькі паспявалі сачыць за тым, як іхні маёнтак па руках лётае. Францысканцы, як толькі даведаліся аб тым, што Міхайлоўшчына ў Масевіча Франка, то яны адразу вырашылі пайсці да яго з прэтэнзіямі, значыцца, на гэты маёнтак, таму што ведалі, што Франак чалавек сумленны і справу яго можна выйграць. Ну, але тут, паважанае панства, пачалася паўночная вайна. І Францішак Масевіч на гэтай вайне загінуў. Тады, значыцца, францысканцы пашлі да ягонай жонкі, ну, каб прад'явіць прэтэнзіі на Міхайлоўшчыну. Ну, але тая пабачыла, што францысканцы занадта настырныя хлопцы, і хуценька ўзяла і зноў прадала гэты маёнтак за 38 тысяч злотых шляхцічу Малкоўскаму ў 1717 годзе. Ну і вось пры Малкоўскіх францысканцы і скончылі весці гэтую сваю спрэчку за гэты маёнтак Міхайлоўшчына. Ну, кажуць, што віной усяму стала вайна паўночная, таму што падчас вайны гэты маёнтак быў цалкам спалены ці то рускімі войскамі, ці то шведскімі войскамі. Не ведаю. Яны для нас былі абое-рабое. Што адны рабавалі, што другія рабавалі. Недарма ж тады прыказка такая хадзіла. Стуль швяды, стуль маскалі, як пазбыцца такой бяды.
Ну, карацей, за час вайны гэта ўсё было знішчана тут. Панскі маёнтак гэты ўвесь быў спалены, палеткі тут травою пазарасталі лазою. Ну, таму францысканцы паглядзелі на ўсё гэта, прыйшлі і сказалі: «А, Бог з вамі, забірайце ўжо эту Міхайлоўшчыну сабе». Ну, але пазней ўсё, як кажуць, тут так адбудавалася, то айцы-манахі зноў хацелі распачаць тут спрэчку, значыцца, за гэтую Міхайлоўшчыну ў 1749 годзе, але нарваліся тут на такую Ганну Малкоўскую. Ну, а пра такіх, як Ганна Малкоўская, кажуць, што не чапай, абыдзі за 1000 кіламетраў, хай і сарочка не чапае. Такая гэта Ганна Малкоўская была. Расказваць яна, гэта Ганна Малкоўская, вось, са сваімі суседзямі пясецкімі спрачалася тут за землі памежныя. Ну і вось, каб урэгуляваць гэтыя спрэчкі, значыцца, за зямлю, яна ўзяла тут у Міхайлоўшчыне хлопцаў такіх здаровых, моцных, і з імі паехала да пясецкіх у іхніх маёнткаў пашкішкі. Ну, прыехала ў гэтыя пашкішкі, ну і, значыцца, да прыслугі гэтых пясецкіх пытаецца ў іх: «Дзе гаспадары вашы?» Ну, ты так па праўдзе говорю: «Пані Ганна, дома няма нікога, усе паехалі ў маёнтак войскам». Ну, але Ганна Малкоўская ім кажа: «Не веру». О, гэту фразу «не веру» сказала ще задоўга да Станіслаўскага. Ну і, значыцца, кажа ім: «Не веру», і сваім хлопцам з Міхайлоўшчыны: «Вот, хлопцы, шукайце». Хлопцы, значыцца, ў хату давай шукаць пад лавамі, пад ложкамі, значыцца, на печы, пад печчу, там па хлявах, па гумнах, па гэтых самых пасцёбках. Няма нідзе гаспадароў. Тады Ганна гаворыць: «Хлопцы, падпальвай, самі павылазяць». Хлопцы падпалілі. Гарыць хата, гарыць хлеў. Ну, значыцца, згарэла ўсё падчыстую. Увесь маёнтак пясецкіх згарэў. Ну, пясецкія не павылазілі, таму што іх на самай справе не было. Былі ў гасцях і моцна пашанцавала. Ганна, спаліўшы іхні маёнтак, на каня і дадому. Вось такая цётка была гэта Ганна Малкоўская, уладальніца Міхайлоўшчыны. Ну і думаю, што калі ёй сказалі там, што манахі хочуць забраць свой падарунак, вось Міхайлоўшчыну, то я думаю, што Ганна тут адразу на каня і ў гальшаны да францысканцаў. І адразу сходу: «Падарунка не прынесла, падарункам будзе песня. Я зараз праспяваю песню: ляцеў цмок над балотам, пагубіў чаботы». Ну, манахі, пані Ганна, мы гэтую песню чулі. І наогул у нас усё добра. Ну, тады яна ім пажадала не хварэць і паехала да хаты ў свой маёнтак. І Малкоўская Міхайлоўшчына належала аж да канца 18 стагоддзя. Пры Малкоўскіх тут была уніяцкая царква, тут былі уніяты. Ну, а калі Беларусь патрапіла ў Расійскую імперію, то ў 1801 годзе у Міхайлоўшчыне была збудаваная праваслаўная царкоўка. Фундатарам той царкоўкі быў нейкі Адам Манькоўскі. Хто гэты Адам Манькоўскі быў, я ведаць не ведаю. Вядома толькі, што тая драўляная царкоўка тут прастаяла да 1876 году. А ў 1876 годзе побач з драўлянай царкоўкай паставілі вось гэтую новую мураваную царкоўку. Ну, такія вось храмы пачалі у нас з'яўляцца на Беларусі пасля паўстання Кастуся Каліноўска, калі Мураўёў, вешальнік, даў загад для ўмацавання рускай праваслаўнай цэркві в северо-западным краі. І тады па адным праекце пачалі будавацца такія царкоўкі ў рэтраспектыўна-рускім стылі. І ў народзе тут іх пачалі называць мураўёўкамі. Ну і вось гэтая царкоўка, яна за саветамі была зачыненая. Тут быў склад. Але як такі ты часы мінулі, то ў 1993 годзе царкву зноў вярнулі вернікам і па-новаму асвяцілі яе ў гонар святога Ільі Прарока. І сюды па вялікіх святах вось зараз прыязджае бацюшка, і тут ідуць набажэнствы. Открывая тебе от роговицы, Гавриил предстал тебе, лозая
канфесіі належалі ўладары Міхайлоўшчыны да праваслаўных, да каталікоў ці да уніятаў, я вось не ведаю. У 1894 годзе Міхайлоўшчына была уласнасцю Рыгора Несцяровіча. Дык вось ягоная дачка пабралася шлюбам з Віцінгофам, і гэта стала уласнасцю Віцінгофаў. Але Віцінгофы надоўга тут не затрымаліся і вельмі хутка прадалі Міхайлоўшчыну Вітуньскім. На пачатку 20-го стагоддзя Міхайлоўшчына была уласнасцю Яна Вітуньскага. Ну і ў яго дачка была Марыля. Дык вось Марыля пабралася шлюбам з Канстанцінам Скіндарам. Вось. Ну і Міхайлоўшчыну гэты маёнтак, як пасаг, перадала яму. Вось, і гэта стала ўжо ўласнасцю скіндараў. Ну і скіндары тут кіравалі Міхайлоўшчыны да 1939 года, пакуль сюды не прыйшлі бальшавікі. Жылі скіндары тут у сваім прыгожым драўляным двухпавярховым доме, які стаяў тут. Дом быў з калонамі, крыты гонтам. Над калонамі вось быў порцік з балконам крытым, дзе летнімі вечарамі панства піло гарбату. Ну, усярэдзіне чым такім не вылучаўся. Акрамя таго, толькі што там быў вельмі каштоўны архіў скіндараў, які пачынаўся яшчэ з пачатку 17-го стагоддзя. Ну і той дом прастаяў Першую сусветную, Другую сусветную вайну, і разабраў яго мясцовы калгас толькі недзе ў 1970-х годах. Там быў клуб, але той клуб чамусь не спадабаўся, яны яго разабралі, і замест яго зрабілі вось такі аднапавярховы цагляны. Дом стаяў якраз пасярод шыкоўнага парку, і відно, дом адкрываўся толькі вось адсюль ад уязной брамы. Тое сё ад брамы яшчэ захавалася тут. Ну, над брамай яшчэ зверху была, кажа, страха такая у выглядзе стажочка. Ну і быў вельмі парк хорошы. Там раслі клёны, таполі, ліпы. Было шмат дрэў, завезеных з іншых краін. Ну, акрамя тут бэзу, барбарысу, жасміну, расло шмат рознага дэкаратыўнага кустуя. Ну, было, панове, тут така шмат чаго цікава. Былі сталі альтанкі, лавы розныя. Ну, як кажуць навукоўцы, двор у Міхайлоўшчыне быў невялікі, але вельмі добра па-вясковаму спланаваны. Ну, парк тут, акрамя дома, яшчэ, значыць, стаяла лядоўня вельмі прыгожая з 4 калонамі. Стаяў млын, свіран, гумно. Ну, ад гэтых гаспадарчых пабудоў тут у парку, ну, вось захаваліся такія кавалачкі. Скіндары, яны былі такія людзі ініцыятыўныя, справы ў іх ішлі нядрэнна, і ў 1907 годзе тут у сваім маёнтку яны, значыцца, збудавалі бровар новенькі. Ну і пачалі наладжваць вытворчасць спірту. Спірт, кажуць, у іх тут на бровары быў хорошы, гналі яго з мясцовай бульбай, жыта. Спірт быў ого-го, і казаў адзін бацюшка, пры добрай закусцы можна было геть пацягнуць. Ну вось, а пад час Першай сусветнай вайны у гэтым маёнтку скіндараў знаходзіўся нямецкі шпіталь. Ну, спіртусовы завод тады не працаваў бровар, але вырабу гэтага, значыцца, спірту было на заводзе вельмі шмат. Ну і немцы, якія ішлі на папраўку, яны заходзілі на гэты завод і спірт паціху тут пацягвалі. І пад закусачку, і так рукавом занюхваючы шынелькаю. Ну, значыць, хадзіў гэты нямецкі шпіталь увесь дня ў дзень, не прасыхаючы п'яны.
Ну і каб пазбегнуць суцэльнага п'янства, значыцца, кіраўніцтва гэтага шпіталя вырашыла ўвесь спірт выліць з бровара вось сюды, у гэтую рэчку, пад назоваю Клява. Ну, канешне, нямецкія жаўнеры, Гансы ды Адольфы гэтым не вельмі былі задаволеныя. А вось рыбе, шчупакам ды акуням у гэтай рэчцы Клява стала клёва. Яны так насцябаліся спірту, што на вадзе тут, кажуць, танчылі польку і кракавяк, вада з берагоў выходзіла. Адно, што не спявалі песні. Ну, вы ж ведаеце, рыба не мае. Ну, і я вам скажу, п'янства да добра не даводзяць. Некалькі карасёў з язямі, кажуць, так паўпіваліся, патапілись тут у рэчцы, на дно так і пайшлі. Ну, а на заўтра, канешне, рэчка, кажуць, абмелела. Таму што рыба з перапою ваду піла як не ў сябе. Жарт. Вы ж ведаеце, рыба ваду не п'е, яна ў ёй плавае. Пасля Першай сусветнай вайны з 1920 года вось Міхайлоўшчына увайшла ўжо ў склад Польшчы. І уладар Міхайлоўшчыны, значыцца, Чэслаў Скіндер у вось будынку спіртзавода, значыцца, зрабіў ільно-перапрацоўчы завод. І паравы рухавік вось сюды ён прывёз з Англіі. Усё іншае абсталяванне таксама было еўрапейскае, замежнае. Ну і я вам скажу, што вырабы гэтага заводу таксама былі вельмі якасныя. І адсюль з Міхайлоўшчыны ўсё ішло на экспарт. Ну, але калі сюды ўвайшлі, канешне, бальшавікі ў 1930 годзе, то ільназавод гэты перастаў працаваць. Ну і на сённяшні дзень гэта адзіны будынак, які захаваўся ад усяго маёнтку Скіндераў. І гэта на сёння, ну, помнік сядзібна-паркавага дойлідства. Ну, вось і скончылася наша падарожжа па Міхайлоўшчыне. Ну, думаю, паважанае панства, што праз гады знойдзецца краязнавец, які ў архівах накапае яшчэ новых гісторый пра гэтае паселішча. Ну, а на сёння пакуль усё. Ну і час развітвацца. Поспехаў вам, усё найлепшае і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!